Другая кніга цароў, раздзел 5. І прыйшлі ўсе пакаленні Ізраіля да Давіда ў Геброн, кажучы: «Вось мы косць твая і цела тваё. Але і учора, і заўчора, калі Саул быў царом над намі, ты выводзіў і прыводзіў назад Ізраіль. І Господ сказаў табе: ты будзеш пасвіць народ мой Ізраіль, і ты будзеш кіраўніком над Ізраілем». І сабраліся таксама да цара ў Геброн усе старэйшыны Ізраіля. І цар Давід заключыў з імі запавет перад Господам у Геброне. І намасцілі Давіда на цара над Ізраілем. 30 гадоў меў Давід, калі пачаў цараваць, і 40 гадоў быў царом. У Геброне над Юдай цараваў ён 7 гадоў і 6 месяцаў, а ў Єрусаліме цараваў 33 гады над усім Ізраілем і над Юдай. Цар і ўсе людзі, якія былі з ім, вырушылі ў Єрусаліме супраць Євусеяў жыхароў той зямлі. Тыя сказалі Давіду: «Не ўводзіш ты сюды, бо выганяць сябе сляпыя і кульгавыя». Гэта значыць: «Не ўвойдзе сюды Давід». Давід, аднак, здабыў крэпасць Сіён. Ён стаў горадам Давідавым, бо сказаў Давід у той дзень: «Кожны, хто забівае Євусеяў, хай кідае ў рачны канал кульгавых і сляпых, ненавісных для душы Давіда». Таму гаворыцца ў прыказцы: «Сляпы і кульгавы не ўвойдуць у дом». І Давід абжыўся ў крэпасці і назваў яе горадам Давідавым, і адбудаваў яго кругом ад Мело і ўсярэдзіне. І Давід станавіўся штораз магутнейшы, бо Господ, Бог магуццяў, быў з ім. Таксама паслаў Гірам, цар Тыра, веснікаў да Давіда, і дрэвы кедровыя, і цесляў, і мастакоў па камені, і яны пабудавалі дом Давіду. І пераканаўся Давід, што Господ паставіў яго царом над Ізраілем, і што ён узвысіў цараванне яго над народам сваім Ізраілем. І калі Давід перасяліўся з Геброна, ён узяў сабе яшчэ наложніц і жонак з Єрусаліма, і нарадзіліся Давіду яшчэ сыны і дочкі. І вось імёны тых, якія нарадзіліся ў Єрусаліме: Самуа, і Сабаб, і Натан, і Саламон, і Єбагар, і Елішуа, і Напех, і Яфія, і Елісама, і Еліяда, і Еліпалет. А філістынцы пачулі, што Давіда намасцілі на цара над Ізраілем, і сабраліся ўсе, каб шукаць Давіда. Калі Давід пачуў аб гэтым, ён увайшоў у крэпасць. А філістынцы па прыходзе разышліся па даліне Рэфаім. І раіўся Давід з Госпадам, пытаючыся: «Ці пайсці мне на філістынцаў, і ці аддасці ты іх у мае рукі?» І Господ сказаў Давіду: «Ідзі, бо я, аддаўшы філістынцаў, перадам іх у рукі твае». Дык пайшоў Давід у Баал-Парацым і разбіў іх там і сказаў: «Раздзяліў Господ ворагаў маіх перада мной, як раздзяляюцца воды, таму тое месца і названа Баал-Парацым». І пакінулі яны там сваіх ідалаў, якіх захапілі Давід і людзі яго. І прыйшлі зноў філістынцы і разышліся па даліне Рэфаім. А Давід раіўся з Госпадам, які даў такі адказ: «Не выходзь, але абыдзі іх кругом і выйдзі да іх з боку тутавых дрэў. І калі пачуеш стукат крокаў, як бы ідучага па вершалінах дрэў тутавых, тады спяшайся, бо тады выйдзе Господ перад абліччам тваім, каб разбіць лагер філістынскі». І зрабіў Давід так, як загадаў яму Господ, і перамог філістынцаў ад Габаона аж да Газера.